Каб жыць прыгожа, вам гістарычна не трэба было шмат грошай. Напрыклад, у сярэднявеччы і рэнесансе сяляне нармальна так рабілі свае хаты каляровымі. Я адразу ўдакладніў, калі я кажу жыць прыгожа, я не маю на ўвазе жыць камфортна, бо у сялянаў у іх было максімум 2 пакоі звычайна на ўсю хату. Але гэтыя хаты не былі проста шэрымі. Сяляне яны звычайна мелі нейкую пафарбаваную тканіну, прычым пафарбаваную не проста ў нейкі адзіны колер, а там гэта былі сапраўды такія патэрны прыгожыя. І яны яе вешалі ў сваёй вітальні. Яна выглядала вельмі прыгожа, ярка, яны спецыяльна падбудоўвалі вокны ў сябе ў доме так, каб яны святло падала менавіта на гэтую тканіну ў вітальні. Яшчэ адной кропкай упрыгожвання ў хаце была вядомая скрынка, сундук, і там звычайна былі металёвыя такія тонка зробленыя элементы, якія таксама дадавалі прыгажосці да дому. Калі мы глядзім на патэрны таго, як трацілі ўвогуле сяляне паміж 14 і 16 стагоддзям, то гэта праўда, што іхнія мэблі і ўсё такое яны былі вельмі танныя, што сведчыць пра тое, што хутчэй за ўсё яны не былі надта нейкія вытанчаныя. Тканіна была адной з рэчаў, якія заўжды дадавалі колераў жыццё людзей тагачасных. Амаль ва ўсіх былі матрасы. І вось гэтыя матрасы заўжды таксама там была яркая тканіна. Увогуле ўсё, што там звязанае з ложкам, яно акурат было зробленае такім яркім, і некаторыя нават больш заможныя сяляне рабілі сабе з яркай тканіны балдахіны. Калі ў сялянаў не было грошай на такую выключна дэкаратыўную тканіну, то ўсё адно былі шляхі, якімі яны дадавалі прыгажосць у сваё жыццё. Гэта, напрыклад, былі прыгожыя прылады для хаты або для працы. У нас, на жаль, не дашло вельмі шмат гэтых упрыгожванняў, якія сяляне ўвогуле рабілі. Напрыклад, памаляваныя тканіны. Таму што, вядома, калі вы малюеце проста па тканіне, то гэта вельмі хутка колер знікае там за некалькі дзесяткаў год. Таму прыкладаў такіх матэрыяльных не так шмат, але мы ўсё адно ведаем, што амаль заўжды сяляне сярэднявечныя, асабліва позняе сярэднявечча, рэнесанс, яны імкнуліся дадаць нешта такое ў сваё жыццё, што было б прыгожым.